Доўгі час адносіны Александра Лукашэнкі з рэлігіяй апісваліся парадаксальным выразам праваслаўны атэіст. Аднак апошнім часам усё змянілася, і Лукашенка, здаецца, перагледзеў свае перакананні, бо паверыў у сваю богаабранасць і унікальныя звышздольнасці. А мы зараз раскажам гісторыю гэтых захапляльных духоўных метамарфоз. Только поздороваться! Здравствуйте! Потому что там уже меня люди ждут. Здоровья вам! Здоровья! Спасибо. Борода, вон я вот бороду. Дай Бог вам здоровья на долгие Вот с кем я поздоровался, тот никогда болеть не будет. Да таго, як на доўгія гады сесці ў крэсла кіраўніка Беларусі, Александр Лукашенко змяніў мноства месцаў працы. Ён быў інструктарам палітаддзела ў пагранічных войсках, сакратаром камітэта камсамола і намеснікам кіраўніка камбіната будматэрыялаў. Сярод запісаў у працоўнай кніжцы ёсць і пасада адказнага сакратара таварыства веды ў Шклове. Па-руску гэтая арганізацыя вядомая як Общество знания. Гэтае таварыства з'явілася ў 1947 годзе пасля роспуску Саюза ваяўнічых бязбожнікаў, які на працягу 2 дзесяцігоддзяў змагаўся з рэлігіяй ва ўсіх яе праявах. Антырэлігійная прапаганда стала толькі часткай дзейнасці ведаў. Тым не менш, любы супрацоўнік таварыства мусіў як слухаць лекцыі па атэізме, так і чытаць іх іншым. Не стаў выключэннем і Александр Лукашенко, які, дзякуючы гэтаму, упершыню пазнаёміўся з Бібліяй. Я тогда какое-то время Общество знания возглавлял, районную организацию, и лекции читал. Я международником всегда был. А потом меня партия догрузила второй лекцией «Атеистическая пропаганда». Я Библию-то не читал, какая атеист. Прочитаешь. Ну так надо было. Правда, это мне помогло разобраться в жизни. У выніку Лукашенко, які ўступіў у камуністычную партыю, пачаў змагацца з рэлігіяй у меру сваёй кампетэнцыі. Навязваць атэізм яму даводзілася і святарам, якія, вядома, моцна супраціўляліся таму, што спрабаваў заліць у іх вушы харызматычны маладзён. В Копосе работал у нас священник, священнослужитель, и у нас с ним разговор такой резкий затеян был. Я атеист, он набожный человек. И я с ним спорил, а потом вышел и подумал: боже мой, какой я слабак по сравнению с теми священнослужителями, которые вот обычные в церкви, не говоря там о великих людях, хотя и простые священнослужители часто бывали великими праведниками. Ну, на этом моя атеистическая пропаганда закончилась. Я понял, что это не мое дело, и я не должен быть атеистом. Заявы аб прасвятленні можна ўспрымаць за какетства, бо на самай справе Александр Лукашенко так і застаўся атэістам, проста хутка перайшоў з ведаў на іншую працу. На пасадзе старшыні калгаса «Гарадзец» ужо не трэба было нікога пераконваць. Найбольш вядомую фразу, якая акрэслівае адносіны Лукашэнкі з верай, ён сказаў падчас сваёй першай прэзідэнцкай кампаніі. Калі будучага першага прэзідэнта Беларусі спыталі пра належнасць да якой-небудзь канфесіі, ён адказаў, цытата: «Я атэіст, але праваслаўны атэіст». Пасада накладала на Лукашэнку абавязак наведаваць храмы і сустракацца са святарамі. Няведанне, што рабіць у падобных сітуацыях, прыводзіла да розных кур'ёзаў. Лукашенко ніколі не хрысціўся, а аднойчы на віншаванне з Вялікаднем ён прыдумаў свой анекдатычны адказ. На адной з прэс-канферэнцыі Лукашенко прызнаўся, што ён, цытата, напэўна, ахрышчаны. Прычым пра гэта яму расказала маці Кацярына Трафімаўна ўжо пасля таго, як сын стаў прэзідэнтам Беларусі. Да гэтай заявы ёсць пытанні. Па-першае, па словах Лукашэнкі, яго маці таксама была камуністкай, таму любыя сувязі з царквой маглі скончыцца для яе непрыемнасцямі. Па-другое, кіраўнік Беларусі нарадзіўся пры Хрушчове, які змагаўся з рэлігіяй не менш за Сталіна. І па-трэцяе, няясна, хто мог хрысціць малога, калі гэта зрабіла, напрыклад, не маці. Лукашенко вырас без бацькі, а пра ўплыў іншых сваякоў на хлопчыка нічога не вядома.
Тым не менш, часам Лукашенко дазваляе сабе адзінкавыя публічныя праявы рэлігійнасці, і гэта пераўтвараецца ў цырк. Часцей за ўсё кіраўнік Беларусі згадвае пра Бога, вядома ж, на святы. Самы знакаміты відэаролік Наталля Эйсмонт выклала ў 2021 годзе на вадогрышча і, падобна, сама не зразумела, што нарабіла. Бо відэа, дзе Лукашенко п'е святую ваду са шпіцам на стале, выглядае як артхаусны фільм жахаў. Ці звярнулі вы ўвагу на вельмі паказальны момант? У гэтай альтанцы Лукашэнкі вісіць не толькі праваслаўная ікона. На сценах там размешчаныя сімвалы розных рэлігій: праваслаўны і каталіцкі крыжы, шасціканцовая зорка Давіда і нават мусульманскі паўмесяц. Але далей весялей, бо пасля Эйсмонт паказала, як Лукашенка нырае ў палонку пад акампанемент брахання ўсё таго ж шпіца Умкі. Иду. Да. Идем. Затым жа Лукашенко ў чарговым дзікаватым каўпаку памаліўся пра набліжаных да сябе святароў. Дай, владыку, покой, Господи, Филарету и отцу Федору долгой жизни, что рубашку шил. Праўда, на тым купанні Лукашэнкі і скончыліся, бо апошнія 4 гады прапаганда не паказвае яго прыступаў праваслаўя на вадогрышча. Магчыма, Наталля Эйсмонт зразумела, што гэта выглядае убога, альбо банальна дае пра сябе знаць здароўе Лукашэнкі, і ён больш не рызыкуе лезці ў ледзяную ваду. Нягледзячы на заявы пра атэізм і слабае валоданне рэлігійнымі пытаннямі, у Лукашэнкі склаліся добрыя адносіны з кіраўніцтвам Беларускай праваслаўнай царквы. У выніку БПЦ стала маштабнай бізнес-структурай, якая займаецца імпартам алкаголю, валодае медцэнтрамі і гасцініцамі. Паўплываць на лукашэнкаўскі светапогляд спрабаваў першы кіраўнік Беларускай праваслаўнай царквы мітрапаліт Филарет. Я не верю в коммунистическую идею, и я Филарету тоже сказал, я с уважением отношусь к тем, кто верит в Бога, но меня воспитали атеистом. Ну что ты уже сделаешь? Пра ступень блізкасці Філарэта і Лукашэнкі сведчыць той факт, што ў 2006 годзе мітрапаліт атрымаў зорку Героя Беларусі за шматгадовы ўнёсак у духоўнае адраджэнне краіны. Палітык, які быў маладзейшы за святара на 19 гадоў, называў яго сваім сябрам і духоўным настаўнікам. Калі Філарэта не стала ў пачатку 2021-га, то Лукашенко не проста перадаў вянок, а асабіста прыйшоў на развітанне, што ў яго палітычнай кар'еры здаралася даволі рэдка. Паслядоўнік Філарэта, мітрапаліт Павел, таксама вёў бяседы з Лукашэнкам наконт яго веры і спрабаваў данесці, што той ніякім атэістам не з'яўляецца, цытата. Ён нармальны праваслаўны чалавек. Ён проста спрабаваў сказаць, што не кожную нядзелю ходзіць у царкву. Аднак самыя блізкія адносіны ў Лукашэнкі склаліся не з кіраўнікамі БПЦ, а са звычайным святаром протэірэем Фёдорам Поўным. Гэты чалавек быў асабістым сакратаром Філарэта, а таксама служыў у царкве ва ўсходняй Германіі. І адно, і другое верныя прыкметы сувязі са спецслужбамі. Пасля вяртання на радзіму святар стаў кантраляваць будаўнічыя і бізнес-праекты Беларускай праваслаўнай царквы. Поўнага часта называюць духоўнікам Лукашэнкі і чалавекам, які хрысціў яго малодшага сына і ўнукаў. Таксама ён да з'яўлення сацыяльных сетак быў самым медыйным святаром у Беларусі, бо ў яго была свая перадача на тэлебачанні. Статус поўнага можна параўнаць са статусам беларускага топ-чыноўніка.
Ён адзіны святар, хто атрымаў зямлю ў элітным раёне Дразды, а таксама яго сям'і належалі адразу 3 кватэры ў доме па вуліцы Старажоўская ў самым цэнтры Мінска. Менавіта да яго мільянер Юрый Чыж пасля дабудаваў сваю шматпавярховую гаргару. У 2008 годзе Фёдор Поўны сабраўся ў дэпутаты, але не атрымаў бласлаўлення ў маскоўскага патрыарха на тое, каб стаць членам Савета Рэспублікі. Праз 2 гады на знакамітым ток-шоу у дзень прэзідэнцкіх выбараў, з якога дэманстратыўна сышла Лідія Ярмошына, святар абвінаваціў пратэстоўцаў на плошчы Незалежнасці. Там правит не демократия. Там правят совсем другие силы. И те, кто здесь присутствует, некоторые, прекрасно понимают, для чего и как эти силы делают то, чтобы по-настоящему достойный процесс превратить в вакханалию. И кто будет потирать руки, и кто будет сочувствовать, я думаю, уже тоже предопределено. Поэтому дай Бог, чтобы там хватило мудрости. И тем, кто будут приостанавливать то, что происходит, и тем, кого привели. На Алімпіядзе ў Сочы Поўны быў сярод тых, хто разам з Лукашэнкам і прыдворнымі мільянерамі радаваўся трыумфу біатланісткі Дар'і Домрачавай. Святар не стаў качаць спартоўку на руках, але пасля ўзяў слова, каб павіншаваць перамогай і Александра Лукашэнку. Я хочу поздравить и тренера вашего, который сумел вас довести до Олимпиады. И, конечно, поздравить нашего президента, который так волновался. Я был свидетелем этих волнений и даже где-то дерзнул сказать Александру Георгиевичу, что вы нужны не только спорту, но и стране. Вот. А вы тоже нужны нашей стране, поэтому Бог в помощь вашим трудам, вашим достижениям. Не останавливайтесь на достигнутом, впереди еще большие победы. Паслядоўнікі Філарэта змагаліся з яго уплывовым экс-сакратаром. У Паўла гэтага не атрымалася, а вось Веніямін дасягнуў пэўных поспехаў. Ён панізіў Поўнага з кіраўніка храма ўсіх святых да ключара гэтай царквы. Тым не менш, святар працягвае весці сваю праграму на АНТ і славіць Лукашэнку. Тут ён часам пераходзіць усе межы ліслівасці. Я думаю, каждый. Всем нам нужно учиться у Александра Григорьевича. Ведь то, что он говорит сегодня, это часто как пророчество. Меня могут упрекнуть в каких-то моментах то, что я сейчас говорю, но его жизненный опыт, его опыт как главы государства, его дар, этому не научишься. Это можно чувствовать. Можа здавацца, што кіраўнік дзяржавы, які лічыць сябе атэістам, павінен аднолькава ставіцца да ўсіх канфесій. Але ў выпадку з Александрам Лукашэнкам гэта заўсёды працавала па-рознаму. Яго адносіны з каталіцкай царквой да пэўнага моманту можна абазначыць словам нейтралітэт. Лукашэнка вінаваціў касцёл, што той пасіўны ў выбудоўванні дыялогу Беларусі з Захадам. Гэта значыць, не адбельвае беларускія ўлады. Тым не менш, калі ў краіне адбывалася нешта кшталту адлігі, то беларускага аўтакрата ўрачыста прымалі ў Ватыкане, прычым не аднаго, а з малодшым сынам Мікалаем. Здаралася гэта двойчы, у 2009 і 2015 гадах. Папа рымскі Бенедыкт XVI атрымаў ад Колі Лукашэнкі рускамоўны буквар, а папа Францішак – копію крыжа Еўфрасіні Полацкай. Аднак усё змяніў 2020 год. Спачатку Лукашэнка не стаў абмяжоўваць доступ да храмаў падчас каранавіруса і сам цягаўся па цэрквах без маскі. А пасля былі сфальсіфікаваныя прэзідэнцкія выбары. Гвалт сілавікоў асудзілі і ў каталіцкім касцёле, і ў праваслаўнай царкве. Арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч маліўся пад сценамі ізалятара на Акрэсціна і сустракаўся з тагачасным міністрам унутраных спраў Юрыем Караевым. А кіраўнік БПЦ Павел, у сваю чаргу, ездзіў па бальніцах і публічна прасіў Лукашэнку спыніць кровопролитие. Я только могу его просить сделать все возможное для того, чтобы насилие не порождало новое насилие. Потому что, к сожалению, есть, и я видел такие сюжеты, когда несправедливо, знаете, обижали людей, военнослужащих. І рэакцыя не прымусіла сябе доўга чакаць. На мітынгу ў Гродні Лукашенко накінуўся на святароў за заклікі да міру. Меня удивляет позиция наших конфессий. Дорогие мои священнослужители, остепенитесь
и займитесь своим делом. В храмы люди должны приходить молиться. Церкви, костелы не для политики. У праваслаўнай царкве такі тлусты намёк адразу зразумелі, і там пачаліся чысткі. Ужо праз лічаныя дні пасля гэтых словаў мітрапаліта Паўла знялі з пасады і паставілі на чале БПЦ ўжо згаданага раней Веніяміна. Ён стаў першым беларусам на гэтай пасадзе, але максімальна лаяльным да ўладаў і гатовым да ўнутраных рэпрэсій. А вось касцёл заняў больш прынцыповую пазіцыю. У храмы пускалі хавацца пратэстоўцаў, а многія святары самі выходзілі на акцыі пратэсту. За гэта Лукашенка пачаў помсціць. 31 жніўня 2020 года ў Беларусь пасля замежнай паездкі не ўпусцілі Тадеуша Кандрусевіча, прычым зрабілі гэта насуперак закону і цынічна, без тлумачэння прычын. Спачатку Лукашенка схлусіў, што арцыбіскуп мае нейкае іншае грамадзянства акрамя беларускага, а пасля прызнаўся, што ўся справа была ў пазіцыі пасля выбараў. Если хоть одна организация в Беларуси, будь то общественная, будь то религиозная, будет нацелена на разрушение государства, вы меня поймите, я как глава государства по Конституции обязан защищать это государство. Это первейшая моя обязанность. Конечно, я вынужден буду реагировать. Примером тому является настоятель католической церкви. Ездить в Польшу и получать консультации, как разрушать нашу страну, никому не будет позволено. Сітуацыю ўдалося урэгуляваць толькі праз 4 месяцы, калі актыўная фаза пратэстаў была задушаная. Тадеуш Кандрусевіч змог вярнуцца ў Мінск, але хутка па ўзросце пакінуў сваю пасаду. Замест яго кіраваць касцёлам прызначылі Юзафа Станеўскага. Апошні хоць і не асвячаў зброю і не ездзіў у госці да ўнутраных войскаў, як яго праваслаўны калега Веніямін, але ўспрымаецца ўладамі кампраміснай фігурай. Тым не менш, адносіны ўладаў да каталікоў застаюцца даволі халоднымі. Так, адзін з нумароў дзяржаўнай газеты «Мінская праўда» выходзіў з абражлівай карыкатурай на ксяндзоў. Саміх святароў дагэтуль масава арыштоўваюць па адміністрацыйных і крымінальных справах, а 2,5 гады таму закрыўся славуты чырвоны касцёл у Мінску. Там здарыўся вельмі падазроны і загадкавы пажар, які даў уладам нагоду закрыць храм нібыта на рэканструкцыю. З іншымі канфесіямі у Лукашэнкі адносіны таксама складваліся па-рознаму. Не абыходзілася і без кур'ёзаў. Напрыклад, падчас адкрыцця мячэці ў Мінску, на якое прыехаў прэзідэнт Турцыі Эрдаган, кіраўнік Беларусі пацалаваў Коран. За гэта яму давялося пасля апраўдвацца. Ему подарили Коран. Он так, я первый раз видел, что так он так поцеловал его. И мне такой же Коран. И что я должен был сделать? Я тоже повторил этот жест. Тут меня уже кто-то там критикует. Наверное, думаю, что меня перекрестили уже. Да нет, меня никто не перекрестил. Што тычыцца менш масавых канфесій, то ўлады замімірыліся, пакуль іх прадстаўнікі не пачалі выказвацца пра палітыку. Пратэстанцкая царква «Новае жыццё» ў 2002 годзе выкупіла закінуты кароўнік на ўскраіне Мінска і перарабіла яго ў свой храм. Аднак у 2020-м прыхаджанам, якія асудзілі гвалт сілавікоў, загадалі пакінуць будынак царквы і выставілі $180 000 падатку на зямлю. Вернікі некаторы час маліліся проста на паркоўцы, але гэта пачалі расцэньваць як несанкцыянаваны мітынг. У выніку будынак царквы проста знеслі. Падзеі 5гадовай даўніны разам са старэннем, якое імкліва адбіваецца на здароўі, моцна паўплывалі на перакананні былога атэіста Александра Лукашэнкі. Як і многія людзі з савецкай ментальнасцю бліжэй да смерці, ён стаў задумвацца пра тое, што будзе пасля яе. Цяпер Лукашенка ўсё часцей згадвае Бога і ўсё часцей з'яўляецца ў цэрквах. Праўда, нярэдка ён выкарыстоўвае храмы ў першую чаргу як палітычную трыбуну з іконамі і проста з алтара крые кляты захад і абяцае беларусам цяжкае жыццё. Я вас предупреждал и еще раз предупреждаю, что наступивший Новый год будет непростым. Он будет тяжелым. Но мы его преодолеем. Лукашенко поверыў, што застацца ва ўладзе яму дапамаглі не расійскія грошы, бязлітасныя рэпрэсіі і прававое бязладдзе, а вышэйшыя сілы. Бог нам помог в 2020 году. Если бы мы тогда не выстояли, здесь была бы война. А расійскаму прапагандысту Владимиру Соловьёву Лукашенко увогуле заявіў, што Бог – беларус. Бог помог, не проводя операцию, решить все вопросы. То есть Бог сегодня белорус? Да, не только сегодня. Он же меня в середине 90-х кинул на эту сковородку. Еще кое-когда помогает.
І гэтыя заявы нечым падобныя да яго любімага сцвярджэння, што прэзідэнтамі ў Беларусі не становяцца, а нараджаюцца. Маўляў, кіраўніком дзяржавы нельга стаць у выніку дэмакратычных выбараў. Для гэтага патрэбна мець нешта кшталту звышздольнасцяў. Гэтаму падтакваюць розныя персонажы кшталту Рыгора Азаронка. Президент задал своему народу 3 вопроса, а меня посетил 4. А достойны ли мы его? Когда ленимся, когда увлекаемся тщеславием, когда погружаемся во внутренние разборки, когда пересчитываем деньги, когда видим в служении Родине и корыстный интерес, когда суетимся. Достойны ли мы такого лидера? Ад прапагандыста не адставала і Наталья Качанова, якая задае каноны культу асобы. Знаете, это, наверное, нашей многострадальной Беларуси Бог послал такого президента, который действительно по-настоящему ценит свой народ, свою страну и делает всегда все во благо народа. Сам Лукашенко таксама дарэчна і недарэчна згадвае Бога ў розных абставінах, а таксама ездзіць па культавых месцах. Так, летась ён разам з Пуціным і сваім сынам Мікалаем наведаў манастыр на востраве Валаам, але не быў бы то Лукашенко, калі б не зрабіў усё па-свойму. Сабою ён узяў шпіца унку, а таксама не стаў хрысціцца, прынамсі, на камеру. Эта икона нам подарил для освящения этого храма, возрожденного уже святейший патриарх Алексей, блаженной памяти. Вы видите множество здесь крестики, сережки. Это мы принимали только у людей, у которых конкретные чудеса какие-то были. Исцеление от рака, рождались детишки, у семей, у которых много не было детей много лет. И, можно сказать, наша местная чудотворная